Дарэчы, па народным календары сёння зажынкі. Старажытнае земляробчае свята адзначаецца на дзень пракопа жніўца 21 ліпеня. Жніво падсумоўвала шматдзённую працу вяскоўца. Да зажынак рыхтаваліся як да вялікага свята, прыбіралі хату і двор. У некаторых раёнах праводзілі абрад пакрывання поля. Першы сноп звычайна зажынала самая старэйшая ў сям'і жанчына. Зерне з першага снапа лічылася гаючым для людзей, а салому з яго давалі хворай жывёле. Зараз зажынкі пачынаюцца ў залежнасці ад спеласці зерня. На Магілёўшчыне жніво пачалося ў большасці раёнаў. Аднак з-за дрэннага надвор'я зараз праца на палях прыпынена. Аграномы гаспадарак пастаянна вядуць маніторынг вільготнасці збожжа. У выпадку ветранага сонечнага надвор'я на працягу хаця б 4-6 гадзін камбайны адновяць працу. Масавае жніво пакуль не пачалося ў 8 раёнах Магілёўскай вобласці. Норма вільготнасці зерня складае 14%, але, як адзначылі ў аблсельгасхатчы, дзякуючы сучаснаму абсталяванню, уборку можна пачынаць пры 18-20% вільготнасці.